Перспектыўныя спартсмены Віцебскай вобласці будуць атрымліваць стыпендыі з мясцовага бюджэту. Такое рашэнне зацвердзілі дэпутаты на 7-й пазачарговай сесіі абласнога савета. Чыгуначны вакзал Віцебска рыхтуецца сустракаць гасцей і удзельнікаў другіх еўрапейскіх гульняў. Адкрыты кубак Віцебскай вобласці па таэквандо. Удзельнікі больш за 400 спартсменаў з Расіі, Латвіі і Беларусі. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас! Перспектыўныя спартсмены Віцебскай вобласці будуць атрымліваць стыпендыі з мясцовага бюджэту. Такое рашэнне зацвердзілі дэпутаты на 7-й пазачарговай сесіі абласнога савета. Такія выплаты практыкаваліся і раней, але з 2017 года былі адменены ў сувязі са змяненнямі ў заканадаўстве. У ліпені уступіла ў сілу пастанова Савета міністраў аб зацвярджэнні палажэння аб парадку выплаты і памерах стыпендый спартсменам нацыянальных і зборных каманд Рэспублікі Беларусь па відах спорту, спартыўным рэзерве за кошт сродкаў мясцовых бюджэтаў. Выплаты устанаўліваюцца для стымулявання спартсменаў да далейшага дасягнення высокіх спартыўных вынікаў і стварэння эфектыўных умоў арганізацыі вучэбна-трэніровачнага працэсу. 100 спартсменаў Віцебскай вобласці за высокія дасягнення атрымаюць стыпендыі за перыяд з верасня па снежань. Мы очень много говорим и делаем в качестве развития нашей инфраструктуры базы. Много строится спортивных объектов как для населения, так и для занятия высшим спортом, высших достижений. Но для того, чтобы там занимались действительно настоящие спортсмены, надо оказывать содействие и поддержку. Поэтому принято такое решение, уже это мы не первый раз. Наши именитые спортсмены получают свои стипендии через Олимпийский комитет, через свои федерации. А вот те молодые спортсмены, которые сегодня показали первые результаты где-то на чемпионате Европы, на Кубках мира, мы просто видим, что необходимо дать им поддержку, чтобы, скажем, вот из этих вот звездочек, которые сегодня показали свои первые результаты, действительно выросли звезды большого спорта. Мы определили 100 человек. 100 человек, но стипендии, размеры будут разные, потому что в зависимости от их показанных результатов. Если там чемпионат мира, там 10 базовых, если там чемпионат республики, вот это все, это работала целая комиссия. У нас это не то, что там кто-то принял решение. Приглашались тренера, приглашались руководители спортивных учреждений, и все вот коллективно такое было принято решение. Зараз стыпендыі прызначаны на 4 месяцы. З наступнага года выплаты будуць прызначацца на тэрмін да года і выплачвацца штомесяц. Падставай для стыпендый з'яўляюцца высокія дасягненні на афіцыйных спартыўных мерапрыемствах. Дарэчы, паўночны рэгіён займае другое месца ў рэспубліцы ў неафіцыйным медальным заліку. Чыгуначны і аўтавакзал Віцебска прадубліравалі ўказальнікі на кітайскай мове. Звязана гэта з усё больш цесным супрацоўніцтвам Беларусі з Кітайскай Народнай Рэспублікай, а таксама падрыхтоўкай краіны да другіх еўрапейскіх гульняў. Іерогліфамі абазначаны асноўныя ўказальнікі – касы, залы чакання, медпункт, міліцыя, расклад руху аўтобусаў. Нормативно-правовыми документами Белорусской железной дороги утверждено размещение на основных ходах движения указателей для информирования пассажиров на английском, русском и дополнительно с первого квартала 2018 на китайском языке для создания более удобных, комфортных условий для пребывания иностранных граждан, в том числе и из Китайской Народной Республики. Спецыяльна да еўрагульняў на чыгуначным вакзале арганізуюць курсы па англійскай мове для касіраў міжнародных напрамкаў. Нагадаем, другія еўрапейскія гульні наша краіна прымае з 21 па 30 чэрвеня 2019 года. Удзел у іх прымуць звыш 4000 спартсменаў з 50 краін свету. Суд чыгуначнага раёна Віцебска пачаў разгляд рэзананснай справы антыкрызіснага кіраўніка і бухгалтара Кіма. Антыкрызісны кіраўнік, які за кошт продажу маёмасці банкрута павінен быў пагасіць патрабаванні крэдытораў і запазычанасць па зарплаце перад работнікамі прадпрыемства, амаль год налічваў сабе заработную плату, якая перавышала памер, прадугледжаны законам. Махінацыі выявілі падчас праверкі дэпартамента фінансавых расследаванняў. За сваю працу антыкрызісны кіраўнік павінен быў атрымліваць зарплату роўную сярэднямесячнай па краіне, якую выплачвалі са сродкаў прадпрыемства банкрута, выручаных у выніку распродажу
маёмасці. Аднак, як паведамілі ў камітэце дзяржкантролю, з лютага па снежань 2017 года мужчына даваў указанні налічваць яму заробак, які ў 3 разы перавышаў дапушчальны. Такім чынам, ён дадаткова атрымаў больш за 14 тысяч рублёў, што было кваліфікавана як крадзеж у буйным памеры. Антыкрызісны кіраўнік быў звольнены з пасады, у дачыненні да яго распачалі крымінальную справу. 30 октября 2018 года судом Железнодорожного района города Витебска начато рассмотрение уголовного дела в отношении 3 граждан Республики Беларусь, которым предъявлено обвинение в совершении преступлений, предусмотренных частями 3 и 4 статьи 210 Уголовного кодекса Республики Беларусь и части 2 статьи 212 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Слушание по делу назначено в открытом судебном заседании. Максімальнае пакаранне, якое за сваё злачынства могуць атрымаць абвінавачваемыя ад 5 до 12 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці. Нагадаем, фабрыка «Кім» працавала ў Віцебску з 1931 года. Прадпрыемства прызналі банкрутам у жніўні 2015. Тады пачаўся працэс ліквідацыі. Зараз на былым прадпрыемстве новы антыкрызісны кіраўнік. Віцебскія мытнікі на мяжы з Расіяй затрымалі партыю свіных ног і ялавічнага рубца, якія спрабавалі перавезці па несапраўдных дакументах. У грузавым адсеку аўтамабіля знаходзілася амаль 7 тонн замарожаных субпрадуктаў. Па суправаджальных дакументах яны накіроўваліся да пунктаў разгрузкі ў Рассонах і Суражы. Аднак вадзіцель праехаў населеныя пункты і рухаўся ў бок мяжы з Расійскай Федэрацыі. Акрамя таго, у аўтамабілі выявілі больш за тону мясных туш, якія не былі пазначаны ў дакументах. Агульны кошт тавару склаў больш за 10 тысяч рублёў. Па дадзеным факце віцебская мытня пачала адміністрацыйны працэс. Санкцыі артыкула за падобнае парушэнне прадугледжваюць штраф у памеры да 50% ад кошту тавару. Дрэвы высякаць не будуць. Праект зменіць. Драматычна экалагічная гісторыя пра лёс паўвекавога сквера на вуліцы Жасткова ў Віцебску атрымала працяг. Нагадаем, на гарачую лінію тэлерадыёкампаніі звярнуліся жыхары шматпавярхоўкі ў самым цэнтры Віцебска. Пра тое, як на іх зялёны двор наступае будоўля, мы падрабязна расказалі ў выпусках навін. Вырашыць сітуацыю месячам дапамаглі эколагі. Прыродаахоўная служба накіравала свае прапановы ў праектную арганізацыю і заказчыкам будаўніцтва. У выніку будаваць дарогу і пракладваць каналізацыю будуць у абход паўвекавых каштанаў і бяроз. Были произведены корректировки в проектную документацию с изменением прохождения объездной автомобильной дороги возле нашего строящегося дома. Она пройдет непосредственно возле ТП, существенно сдвигается по генплану. Стояночные площадки тоже откорректированы, то есть в непосредственной близости к жилому дому существующему этих стоянок не будет. Все зеленые насаждения сохранены, кроме одного того дерева, которое было спилено ранее. Это дерево необходимо было спилить, потому что оно находилось в непосредственной близости к канализационному колодцу, куда будет врезаться наша хозфекальная канализация строящего жилого дома. Каждое дерево пересчитано, помечено, с подрядной организацией проведена беседа, согласованы все вопросы, то есть все зеленые насаждения, которые были высажены жильцами этого дома, все остаются на месте. Зараз проект будаўніцтва з апошнімі змяненнямі узгоднены ў ДАІ МНС і праходзіць паўторную будаўнічую экалагічную экспертызы. Больш за дзясятак дрэў старажылаў у двары на Жасткова павінны застацца некранутымі. Адкрыты кубак Віцебскай вобласці па тэквандо сабраў у абласным цэнтры больш за 400 спартсменаў з Расіі, Латвіі і Беларусі. Рэгіянальныя спаборніцтвы – гэта падрыхтоўка да 2 буйных міжнародных стартаў – чэмпіянату Еўропы сярод кадэтаў і чэмпіянату Еўропы сярод моладзі. Тэму працягне Сергей Місурагін. Спорткомплекс «Камсамолец», які традыцыйна прымае турнір, зараз на рамонце, і удзельнікаў кубка прыняла зала на праспекце Чарняхоўскага. Помещение достаточно прохладного, наверное, сами это чувствуете, да. Но я думаю, что людям это не очень нравится, вот, особенно приезжим. И хотелось бы все-таки, чтобы соревнования проводились в более адекватных условиях, а для этого нужен специализированный большой зал для
таких мероприятий. Калі гаспадары засмучаны падобным становішчам, то прадстаўнікі Беларускай федэрацыі тэквандо заклікаюць не звяртаць на гэта ўвагі. Справа ў тым, што Кубак Віцебскай вобласці праводзіцца ў 3 узроставых групах. Медалі аспрэчваюць юніёры, кадэты і юнакі, а гэта больш за 400 спартсменаў і 58 комплектаў узнагарод. Дзе яшчэ знойдзеш столькі моцных спарных партнёраў? Мы приезжаем на такие соревнования не ради удобства, а ради качества борьбы, ради состава участников, ради тех соперников, с которыми можно поработать, приобрести опыт, повысить свое мастерство. Зал, в принципе, по размерам, в общем-то, он достаточно адекватен турниру. Ну, если бы там было сначала немножко теплее, может, было бы и лучше. С другой стороны, я думаю, что когда будет уже накал борьбы, то с таким количеством участников будет еще и жарко. Бліжэйшы старт, на якім рыхтуецца выступіць зборная Беларусі, моладзевы чэмпіянат Еўропы, які ў пачатку лістапада пройдзе ў Польшчы. Права выступіць у саставе нацыянальнай каманды заваявалі і тэквандысты Віцебскай вобласці. Туда отобралось 4 человека из Витебска. И Витебской области это Радван Али, Курилов Валерий, Савлук Кристина, Красавцев Глеб и из Полска Анушкевич Евгений. Віцебскія тэквандысты Глеб Красаўцаў і Крысціна Саўлук чаргуюць паспяховыя і невыразныя выступленні, і тым не менш імкнуцца на піку формы падысці да важнага міжнароднага старту. Скажем так, это комплексные тренировки. Работаем как и над тактикой, над физической подготовкой, на волевую подготовку тоже акцент делаем. Ну, я считаю, что перспективы сейчас большие, потому что это уже все-таки не взрослый, а молодежный возраст, то есть ограниченный до 98 года. Готовимся, сейчас больше работаем на выносливость, больше работаем на скорость движений. Ну, думаю, что все получится, результат будет. На гэты раз з 58 разыграных камплектаў медалёў на рахунку віцеблян 12 вышэйшых узнагарод. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, Навіны, Віцебск. Сапраўдным выпрабаваннем выдаліся мінулыя суткі для Новополоцка. У выніку наліпання мокрага снегу і моцнага парывістага ветру горад на працягу амаль 3 гадзін заставаўся без электраэнергіі. Прычына здарэння – абрынулася жалезабетонная апора лініі электраперадач. Па інфармацыі Віцебскэнерга, аварыйнае адключэнне паветранай лініі электраперадачы схемы энергазабеспячэння Новополоцка адбылося ў 15:04. На вузлавой падстанцыі горада праводзілася рэканструкцыя, у выніку чаго аператыўна пераключыць электразабеспячэнне на рэзервовую лінію было немагчыма. Бліжэй да 18 гадзін энергазабеспячэнне горада было ўзноўлена. Для расследавання прычын здарэння створана спецыяльная камісія. Як заўважыў па тэлефоне намеснік старшыні Новополоцкага гарвыканкама Альберт Шакель, у выніку адключэння электраэнергіі ніякіх незвычайных сітуацый у горадзе не адбылося. Сложности с водой были, естественно, потому что эти переключения, это дергание этой электроэнергии, напряжение, отопление по независимой схеме, которая работает дома, порядка 40 у нас в городе, те на это время были остановились. Это опять надо было слесарям всем это все запускать, заново бегать, выполнять эту работу. Ну а так, именно что-то сгорело бы, что-то там произошло такого, к счастью, все нормально. Вчера днем в отдельных центральных и юго-восточных районах прошли сильные осадки в виде дождя и мокрого снега, достигшие критерия неблагоприятного метеоявления и давшие 16-17 мм, что составляет от 70 до 95% декадной нормы. В результате этого в большинстве районов образовался снежный покров высотой от менее 0,5 до 5 см. В Витебске порывы северо-восточного ветра достигали 15 метров в секунду, что является неблагоприятным метеоявлением. Моцныя ападкі і парывісты вецер прынёс актыўны атмасферны фронт, які рухаўся з міжземнамор'я. Аднак ужо з серады сіноптыкі абяцаюць пацяпленне, на тэрыторыю вобласці пачнуць паступаць цёплыя паветраныя масы з паўднёва-заходняй часткі Еўропы. У дзённыя часы паветра прагрэецца да 8-13 градусаў, месцамі нават да 15, а ўначы слупкі тэрмометра пакажуць ад 3 да 8 цяпла. Аднак не абыдзецца без дажджоў. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы.
У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна, ноччу пераважна без ападкаў, раніцай і днём на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы, ноччу і раніцай у асобных раёнах слабы туман. Вецер паўднёва-ўсходні 4,9, ноччу парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 3,8, па захадзе да плюс 10, днём 8-13 градусаў вышэй за 0. У Віцебску будзе воблачна, раніцай і днём кароткачасовы дождж, ноччу і раніцай слабы туман. Вецер паўднёва-ўсходні 4,9, ноччу парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 3, плюс 5, днём 8-10 градусаў вышэй за 0.